Итак, вітаю сябры. Сегодня у нас тема штучного интеллекта. И мы сегодня будем размаўляць про тое, что ёсць, про найлепшы штучны інтэлект, про нештучны інтэлект. Вось. То, чым я часцей за ўсё карыстаюся са штучных інтэлектаў, гэта ад Гугла Gemini. Чат GPT выкарыстоўвае моя каханая. Ось. Ну і нешта яшчэ. Але цікавей за нейкі штучны інтэлект гэта дзіцёнак. То есть, напрыклад, мой нештучны інтэлект Елисей учора яшчэ не гуляў у пінг-понг. Але учора мы крыху пагулялі. І сёння, напэўна, ён крыху хвалюецца. Але сёння ўжо гэта добры вораг для гульні. Таксама мой найлепшы нештучны інтэлект ведае больш мяне па футбольнай тэматыцы, па тэматыцы Бравл Старса. Ён ведае нямецкі і грузінскі лепей за мяне, ангельскі, напэўна, таксама больш слоў, чым я ведаю ўжо. Вось. І таму не думайце, што штучны інтэлект гэта ўсё, што вам патрэбна. Завадзіць дзяцей, вучыце іх чамусьці і выкарыстоўвайце іх для гульні і ведаў. Всё, дзякуй за прагляд і всім пака.